Справа в тым, што тыя рэпрэсіі, якія абрынуліся на Беларусь пасля 19 снежня 2010 года, былі самымі жорсткімі падчас беларускай дыктатуры. Ніколі Александр Лукашенко сабе такого не дазваляў. І у меня просто няма магчымасці, пачынаючы з 18 снежня 2010 года, быць на Беларусі. Нягледзячы на гэта, я з'ехаў толькі в лютым 2011. Мэта моя знаходжання тут зрабіць все, каб, па-першае, ва ўкраіне была аб'ектыўная інфармацыя аб тым, што адбываецца в Беларусі, бо, на жаль, раней украінцы глядзелі на беларускія падзеі вачыма Масквы праз лубянкаўскую прапаганду. Ну і другая мэта — гэта хоць маральна лишь падтрымаць маіх калег, наших беларускіх патрыётаў, которые не спынілі змагання за Беларусь. Менавіта таму адбывалася вельмі вялікая колькасць акцый ва ўкраіне. Акцыі адбываліся і в Киеве, і во Львове, і в Тэрнополі, і в іншых гарадах. І акцыі адбываліся не толькі там вулічныя, хаця іх было таксама шмат. Удалося зрабіць все-таки пэўнае кола пра беларускіх дзеячоў Украіны. Впершыню в украінскай гісторыі Верховнай Радзе Украіны была створана міжфракцыйная дэпутацкая група за незалежную дэмакратычную Беларусь. І паступова, але ж хоць некалькі чалавек пачалі спецыялізавацца на Беларусі, і яны даюць аб'ектыўную інфармацыю аб тым, што адбываецца. Конечно, тут велика роля і былого амбасадара Украіны в Беларусі Романа Бессмертного, тому што ён і будучи амбасадарам займаў абсолютно нормальную еўрапейскую пазіцыю, што не характерна для дзяржаўных інстытутаў Украіны наогул па беларускіх падзеях. Ён дастаткова запатрабаваны зараз як палітык ва ўкраіне. Его каментары пра беларускія падзеі часцяком трапляюць уплывовыя украінскія СМІ. Але ёсць і маладыя украінскія палітычныя дзеячы, которые ўжо цудоўна разумеюць, што в Беларусі адбываецца. Кіевская прафесура нарэшце зразумела, што адбываецца на поўначы ад Украіны. Таму аб'ём работы быў праведзены вялікі. На жаль, падчас майго знаходжання в Украіну напаткалі вельмі сур'ёзныя падзеі, которые могут мець трагічны працяг. Я просто хотел бы нагадать, что при усталяванні диктатуры Лукашенко было некалькі ключевых моментаў. Першае — это незаконное ведение российской мовы, як другой дзяржаўнай. Оно было абсолютно незаконное, лишь было проведено про незаконный референдум. Другі момент — это знішэнне беларускага парламентарызму. Першы этап пагаршэння сітуацыі в Украіне мы уже побачили, потому что незаконно праз Верховную Раду з вельмі вялікімі парушэннямі, што выклікала абурэнне украінскай грамадскасці. Расійская мова была навязана не в якасці дзяржаўнай, а в якасці рэгіянальнай, але ж тут асаблівай розніцы няма. Я вельмі баюся, што другая ключавая рэч парламентарызму зараз вельмі хісткія пазіцыі украінскага парламентарызма наогул, бо яны не до конца разумеюць, што ў них адбываецца. І цалкам магчыма, што выборы Верховной Рады этого года яны приведут до того, что Украина развітаецца з парламентом в сэнсе парламента. В пэўнай ступені все-таки Беларусь ратавала тое, што расійскі імперыялізм — гэта атавізм, але ж гэта атавізм ідзейны. Ён заснаваны на такім пастулаце, які яны рэалізоўвалі праз Лукашенко, што мусіць быць адзіннасць народа рускага праз великаросаў, беларусаў і маларосаў. Я кажу в імперскім выкананні. І нягледзячы на тое, што Украіна апошнія гады была дастаткова дэмакратычнай дзяржавай для краін СНД, все роўна эта лубянкаўская прапаганда працавала. Таму, натуральна, беларусам ні в якім разе не патрэбна, каб в Украіне адбываліся падзеі і каб з'яўлялася нешта падобнае лукашэнкаўскай дыктатуры. Але гэтыя падзеі ідуць, і гэта просто абцяжарыць нашу барацьбу, бо у нас і у наших братоў-украінцаў это адзін вораг сёння. Это хоць атавістычны, але ж вельмі рэальны расійскі імперыялізм, который вынішаюць і Беларусь, і зараз вынішаюць Украіну. Мы живем, на жаль, вельмі часта па тых знакамітых романах, які былі вядомыя ў 20 стагоддзі. І книга 1984 год, на жаль, это и про сённяшнюю Беларусь, и про сённяшнюю Россию. Пакуль не про сённяшнюю Украину, але ж яны
не ўпэўнены, што не пра заўтрашні. Мы не толькі суседзі Украіны і Беларусь. У Александра Лукашенко вельмі паспяховы, квітучы бізнес ва ўкраіне. Тут багата хто в этот бізнес завязаны. Хапае тут людзей, вельмі зацікаўленых асабіста в Александра Лукашенко ва грошах. Напэўна, трэба все-таки першы крок, які рабіць, так, звярнуць увагу на беларускую рэальнасць. У Беларусі любы чалавек, які знаходзіцца в турме, я кажу пра любого чалавека, так, ён амаль што афіцыйна трапляе пад катаванне. Сама адміністрацыя любого СІЗО, любой турмы беларускай, вам шчыра скажа, так, у нас такія правілы. Калі палітвязні пасля 19 снежня 2010 года давалі свае паказанні аб катаваннях в СІЗО КДБ і в іншых мясцінах, прыкладна 95% гэтых катаванняў — гэта, на жаль, рэальнасць для любого чалавека, які знаходзіцца за кратамі. Я кажу і пра расцяжкі, я кажу і пра фізічны здзек, праз які праходзяць все. Гэта все жахліва, так. Эту інфармацыю трэба даваць, наколькі магчыма, проста каб людзі разумелі, бо даходзіць да якого маразму. Вы ведаеце, што перыядычна трапляюць турмы і дзеячы лукашэнкаўскага рэжыма. Меня калісьці ўразіла, што Снегір, які атрымаў, калі не памыляюся, 7 гадоў, і які, будучи прокурором, закрыл, то есть наклал санкцию о зневолении, мусить 1000 человек или не десятков тысяч. И он со здзіўленнем даведался уже, калі до его дошла черга, что здымают нательный крыжик. Это уявляете, человек, который накладал столько санкций, які вырашал лёс людей по своих посадах, он заўсёды в прокуратуре працаваў, так? Вот, он не ведал элементарные рэчы про тыя мясціны, куды он так массово отправлял людей. Так, і гэта дзікунства ёсць. Нават беларусу немагчыма быць хрысціянінам, так, калі ён трапляет в эту систему. И молчит Филарет, молчат астатнія. Між іншым, это таксама здзек над людзьмі. Бо все роўна жыццё рэч складаная, так, і ёсць і злачынцы, которые вераць в Бога. Это в любой краіне света, в тым ліку і Беларусі. Тэарэтычна мы можам выйсці з гэтага жаху толькі праз звяртанне Беларусь міжнароднага права. Это першы крок, бо неважна, калі няма магчымасці в той же Беларусі збуджаць крымінальныя справы па злачынствам, які себе дазволілі Лукашенко і іншыя кіраўнікі пры ім, то это неабходна рабіць згодна міжнароднага права в іншых краінах, заканадаўства якое гэта дазваляе, і на міжнародным узроўні. Это першы крок. Только так можно вернуть некое, хоть праз международную супольнасць права на Беларуси. Мусить быть другі крок. У нас не повинно быть иллюзий. Не может быть ніколі в Беларуси уже выбора без международного контроля. До такой ступени уже отлажена вот эта система проведения палітычнай кампании, якія яны называюць выборы. В гэтую кампанію вкладзена столькі сіл і столькі людзей праз гэтую кампанію, грубо кажучи, маральна знішчаны, што даручаць гэтым людзям, нават пры другіх кіраўніках, праводзіць выбары, мы все роўна атрымаем тое, што атрымлівалі, калі была Ярмошына. Калі мы думаем о беларускай нацыі, што яна мусіць жыць в 21 стагоддзі, мы павінны все-таки бачыць сітуацыю якім чынам. Ёсць адпаведныя міжнародныя методікі. І менавіта толькі па гэтых методиках в Беларусі і трэба праводзіць выбары, інакш мы з этого тупика ніколі не выберемся. І той лозунг, які падымал еще Кастусь Каліновскі, і які дэмагагічна выкарыстоўвае перыядычна сённяшняя ўлада, не народ для ўрада, а ўрад для народа. Боюсь, будет фантастычным, калі не правесці выбары нормально, то есть под міжнародныя і методики, і контроль. Я думаю, спочатку трэба добиваться, каб эта реальность стала хотя бы для беларускай оппозиции, потому что яна покуль здольна раскалываться по іншых пытаннях, потому что дискуссия на 16-м годзе диктатуры удзельнічаць быццам бы выборах ці бойкотировать быццам бы выборы, на самом рэч таксама уже есть дзікунства. Ни первая, ни другая технология ничего в палітычным сэнсе дать не могут. Не дрогнет товарищ Ярмошина, и 25 раз ведя, так, жахливые и фальсификации, и просто уже выборчие кампании, это уже нават не фальсификация, это просто у них накатанная схема, так. Ніколі она не дрогнет, нават при пустых выборчых участках, она все равно напишет свои 93%.
И все равно вся эта лубянковская пропаганда будет говорить, что это 93% были. Это я кажу про бойкот. Что тычыцца удзела в этом фарсе, это наогул некое дикунство. Я просто нагадываю, что это может закончиться нават и криминальными справами. Все равно это никого не спыняет, хотя все ведают, что выборов нема. Так? Трэба от этого адыходзіць, і трэба хоть беларускай нацыі ставіць нейкія задачи, каб яна могла сама себе уратаваць. Вот першы крок, каб гэтая пазіцыя хаця бы дэкларавалася беларуская пазіцыя, каб яна пачынала патрабаваць на міжнародным узроўні так рэальных крокаў, які могуць памяняць сітуацыю в Беларусі. Я давно хотел вернуться, лишь у меня ніяк няма часового люфта, бо я, мусіць, не зусім правильно настройки зрабіў гэтага люфта, акрамя той рэальнасці, якая ёсць. Я і публічна это казал в інтэрв'ю, што я вернусь адразу, як Статкевич і Дашкевич будуць вызвалены. Но мы бачым, так, што мало того, што іх не вызваляюць, яны зараз просто знаходзяцца в жахлівых умовах, як і іншыя палітвязні. Не было ніякіх юрыдычных падстаў для того, каб пераводзіць на больш жорсткі рэжым і Мікалая Евтуховича, і Мікалая Статкевича, і Зміцера Дашкевича, і іншых палітвязняў. Тут размова ідзе ўжо не толькі о катаваннях, так, просто знішаюць людзей. Яны не могуць дараваць, што при ГБшном режиме захоўваюцца нармальныя людзі і просто помсцяцца, што людзі нармальныя. Яны паставілі сабе на мэту знішчыць іх як асобу, яны это робяць, в тым ліку і праз катаванне. І, конечно, вельмі шкада, што рэальна дамагчыся вызвалення гэтых людзей покуль немагчыма. У меня было некалькі разоў ситуаций в моем жыцці, калі я был глубоко перекананы, что я траплю в турму. У меня в 2006 годзе вышло великое интервью на предмет того, калі я вяртался в Беларусь. И для этого не было никаких подстав, поміж іншым. Вось. Я просто дал интервью, что калі я буду сидеть за Беларусь. Тогда я был глубоко перекананы, что это турма, причем надолго. Меня не посадили. Па-першае, мы тут дастаткова шмат беларусаў пераправлялі в Европу, потому что все-таки в Украину можно трапіць і спокойно, и праз Россию, и не маючи, например, шенгенской визы. Вы, коли не маете шенгенскую визу, натурально, что не пересечете заходнюю межу Беларуси. Ну, десятки белорусов так, прошли праз белорусский центр, таким чином уратаваліся. Справа тым, што при нашай беларускай рэальнасці на участкі гэтых людзей былі крымінальныя справы, участкі маглі быць. Вот. Но тут лепш все-таки помылиться вот, в той бок, каб человек был на воле. Потому что я, например, не могу дать гарантию, когда приезжает активист оппозиции, так, что он не трапит сегодня под криминальный переслед, когда там некая ситуация в Беларуси возникла. Я думаю, что никто не даст с разумных людей. Я думаю, дастаткова той гісторыі, якая была у Сергея Парцюкевича, калі он был в Украине, ему гарантовали следчие, что ему треба просто дать показания, в выніку человек трапил в турму. А я нагадаю, это были часы таких вот так званых европауз. Это не сённяшнія рэчы. Таму мы заўсёды, не говорить то, что у нас асаблівых магчымасцей не было, дапамагалі конкретным представникам беларускай оппозиции, в тым ліку і выехаць на захад, і многія праз нас паехалі. І учора, і 3 дня тому назад таксама чалавек паехаў. Так, і, в принципе, эта работа ведецца постоянно, на жаль, потому что ситуация в Беларуси жахлівая. Ну і наколькі магчыма, мы все-таки інфармуем не толькі украінскую грамадскасць, а аб рэальных сітуацыі з правамі чалавека в Беларусі, в тым ліку і з такім страшным пытаннем як катаванне. Заявы былі і руха салідарнасці разам на гэтыя тэмы, і беларускага цэнтра. Натуральна, калі мы маем магчымасць даваць інтэрв'ю, ці удзельнічаем в нейкіх перадачах, якія трансуюцца в СМІ, ці украінскіх, ці міжнародных, это одна из тэмаў, которую мы заўсёды кранаем. В Украине часам на меня крыўдзяцца так, за тое, што я не з тымі людзьмі працую. Чаму? Таму што беларускую тэматыку тут падымала больш 25 палітычных партый, и практически все больш-менш ведомые громадские организации, которые имеют хоть некий статус в Украине. Это маецца на ўвазе и рух ФМН, это маецца на ўвазе и спілка пісьменнікаў Украины, и так далее и тому подобное. Я уже назвал колькасць партий. Дзякуй Богу, украинцы нас разумеют без перекладчика, и они разумеют, что такое бело-чырвоны-белы сцяг. Чому не розуміють? Тому що при Советском Союзе за сьогоднішній державний український стяг людей сажали, катували,
збивалі, знішалі, як це сьогодні робиться, на жаль, в Білорусі. Тому для многих украинских патриотов гонор стоять под червоно-белым стягом и таким чином выказывать солидарность с белорусской нацией. Я думаю, что это добро не только тому, что солидарность она сапраўды вельмі важна для белорусской нации, але ж это вельмі добрый показчик на будущее. Потому что рано ці поздно Лукашенко все-таки стане страшной историей для Беларуси. Нам треба будет вырашать шмат такие проблемы, в том лику и глобальные. И досвід 20-го стагоддзя показывает, что это пожадано робить все-таки с теми державами, які были в той же ситуации, как Беларусь, бо это питання лепш вырашать супольно. Бо и наши сходние соседи никуда не денутся, их китайцы заменят только праз пару поколений. Ну и на Заходе все равно так само будут проблемы, и гэтые проблемы нам, краінам Сходней Европы, трэба вырашаць супольна. Не трэба забывать, что все повторяется, и калі быў яшчэ шлях з варагаў грекі, калі практычна вся беларуская інтэлігенцыя была скансалідавана на пачатку 20-го стагоддзя ідэяй стварэння балта-чарнаморскай супольнасці, гэту же ідэю афіцыйна падтрымліваў Беларускі народны фронт в 80-х, 90-х годах. Это абсолютно слушная ідэя. І вось тыя крокі людскія, якія сёння робяць украінцы в падтрымку Беларусі, таксама грунт для того, каб у нас все-таки было нарэшце нармальнае будучынё. Whistling in the night. My dog is growling in the dark. Something's pulling me outside to ride around in circles. I know you have got the time, 'cause anything I want, you do. We'll take a ride through the strangers who don't understand how to feel. In the death car, we're